Узмацняецца адказнасць за парушэнне правілаў дарожнага руху. Якія цэны на камароўцы, праблемы ў метро Менску, у цягніку ў Осіповічах знайшлі цела. Рыхтуйцеся да начных замаразкаў на вялікія выходныя. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». ДТЗ з удзелам непаўналетняга ў Менску. 17-гадовы хлопец ехаў на самакаце праз рэгуляваны пешаходны пераход на зялёнае святло. Паводле папярэдняй інфармацыі, ён не спешыўся і не прапусціў аўтамабіль «Белджы», а таму урэзаўся ў яго. Падлетка даставілі ў лякарню для абследавання. Нагадаю, што паводле правілаў перад перасячэннем праезнай часткі веласіпедысты і карыстальнікі сродкаў персанальнай мабільнасці павінны спешвацца. У горадзе ж уначы «Мерседес» урэзаўся ў асвятляльны слуп. Аўта моцна пашкоджанае, лёс кіроўцы пакуль невядомы. А ў Осіповічах страшная знаходка. Як стала вядома, яшчэ ў лютым сёлета ў пасажырскім цягніку на падлозе вагона знайшлі нежывога мужчыну. Ім аказаўся 52-гадовы грамадзянін Беларусі. Судмедэкспертыза паказала, што ўзровень алкаголю ў крыві склаў 5,1 праміле. Гэта смяротная доза. Беларуская чыгунка задзейнічала яшчэ 60 дадатковых цягнікоў на перыяд вясновых святаў. Такім чынам, з 17 красавіка па 12 траўня агульная колькасць дадатковых рэйсаў перавысіць 100. Адметна, што раней ужо пускалі 44 дадатковыя саставы, аднак з прычыны росту пасажырапатоку колькасць рэйсаў вырашылі яшчэ павялічыць. Такім чынам, каля 80 дадатковых цягнікоў будуць ездзіць па міжрэгіянальных напрамках. Найбольш папулярныя маршруты з Менску, Берасце, Гомель, Магілёў і Пінск. У міжнародных перавозках прызначылі 20 дадатковых цягнікоў. Яны будуць курсаваць па маршрутах Менск, Санкт-Петербург і Берасце, Масква. Чыгунка раіць пасажырам планаваць паездкі і набываць квіткі загадзя. У Менску учора ўвечары на 11 хвілін спыняўся рух цягнікоў па аўтазаводскай лініі метро. Паводле папярэдняй інфармацыі метрапалітэну, тэхнічная няспраўнасць узнікла на станцыі аўтазаводскай. Там спыніўся цягнік, частка якога заставалася ў тунэлі. Дзверы ў вагонах былі зачыненыя, пасажыры чакалі ўнутры, а дыспетчар даў каманду спыніць рух на лініі. Праз некалькі хвілін людзей вывелі, пры гэтым дзверы давялося адчыняць уручную. Да няспраўнага саставу падалі другі цягнік для буксіроўкі, прычыны здарэння ўдакладняюць. У Беларусі узмоцняць адказнасць за парушэнне правілаў дарожнага руху ў нецвярозым стане. Паводле начальніка галоўнага ўпраўлення ДАІ Віктара Родчынкава, асноўнае новаўвядзенне ў тым, што цяпер нельга будзе абысціся папярэджаннем. Замест гэтага адразу будзе ісці адміністратыўная адказнасць. Змены закранаюць не толькі кіроўцаў, але і пешаходаў, раварыстаў, а таксама карыстальнікаў любых сродкаў персанальнай мабільнасці. Адпаведныя змены прадугледжаныя законам аб змяненні кодэксаў у пытаннях адміністратыўнай адказнасці. Яго ўжо сёння апублікавалі на прававым партале. Новыя нормы ўвойдуць у сілу праз 2 месяцы. Дарэчы, правы кіравання транспартнымі сродкамі дазволілі вяртаць раней. Цяпер тэрмін пазбаўлення правоў могуць скараціць або прыпыніць, але толькі праз хадатайніцтва мясцовых уладаў. Яшчэ трэба адбыць мінімум палову тэрміну і быць афіцыйна занятым. Скарыстацца можна адзін раз. Паслабленне не дзее для п'янай язды, язды без правоў і пры неаплачаных штрафах. Важна, што пасля вяртання правоў давядзецца зноўку здаваць экзамен. Камітэт дзяржаўнага кантролю атрымае права замарожваць аперацыі не толькі на банкаўскіх рахунках, але і на электронных гаманцах беларусаў. Адпаведныя папраўкі ў заканадаўства ў першым чытанні прыняла так званая палата прадстаўнікоў. Змены закранаюць адразу 3 законы аб КДК, аб органах фінансавых расследаванняў і аб барацьбе з тэрарызмам. Такія новаўвядзенні, маўляў, адпавядаюць нормам банкаўскага кодэксу, заявілі ў КДК. Блакаванне могуць увесці, напрыклад, пры нясплаце падаткаў ці іншых фінансавых парушэннях. Акрамя таго, ведамства ўзмоцніць кантроль выканання тэхрэгламентаў ЕАЭС і мытнага саюзу, а таксама дзейнасці банку развіцця. Падраздзяленне фінансавых расследаванняў КДК плануюць афіцыйна аднесці да сілаў нацыянальнай бяспекі. Яшчэ яно будзе адказваць за выяўленне фінансавання экстрэмізму і тэрарызму. Нестандартны развязак. Узбекістан плануе арандаваць каля 4000 гектараў зямлі ў Беларусі для развіцця ўласнай жывёлагадоўлі. Адпаведную дамову падпісалі падчас візіту дэлегацыі Кашкадар'інскай вобласці на Віцебшчыну. Праект збіраюцца зрэалізаваць у Браслаўскім, Шумілінскім і Пастаўскім раёнах. Там плануюць стварыць комплекс для гадавання быдла. На першым этапе колькасць пагалоўя мусіць дасягнуць 1000.
Акрамя таго, бакі дамовіліся пашыраць гандлёвую супрацу. Узбекская кампанія падпісала кантракт на пастаўку ў гандлёвую сетку дабраном да 60 тысяч тонн сельскагаспадарчай прадукцыі штогод, у тым ліку сухафруктаў, бабовых і вінаграду. Плануюць турыстычныя абмены і гастролі ў Менску узбекскага тэатру. Сёння ў свеце адзначаецца міжнародны дзень помнікаў і гістарычных мясцінаў, дата, якая павінна нагадваць пра каштоўнасць культурнай спадчыны. Аднак у Беларусі асабліва апошнія гады сталі часам вялікіх стратаў. Пасля 2020-го ў краіне знішчаюць дзясяткі гістарычных аб'ектаў. Частку зносяць наўмысна, іншыя разбураюцца праз занядбанне. Нават ахоўны статус не гарантуе захавання. У Берасці знеслі дом з калоніі Варбурга, у Кобрыне знік будынак 1923 года, а ў Вялікай Бераставіцы унікальны драўляны заездны двор 19 стагоддзя. Знікаюць і цэлыя комплексы. 4 гады таму ў Бабруйску зруйнавалі вінзавод 19 стагоддзя, а ў Мсціславе сінагогу пачатку 20-го. Асобная старонка знішчэння няправільнай з пункту гледжання рэжыму Лукашэнкі гістарычнай памяці. У 2021-2022 годах былі разбураныя дзясяткі магілаў жаўнераў арміі краёвай. У розных рэгіёнах зносілі крыжы, мемарыялы і нават цэлыя могілкі. У занядбанні і культавыя будынкі, касцёлы ў Княжыцах, Смалянах і селішчы ператвараюцца ў руіны. Разбураюцца палацы радзівілаў, занядбаныя сядзібы і унікальныя архітэктурныя помнікі. Знікаюць мемарыяльныя шыльды, помнікі паўстанцам супраць прыгнёту расійскай імперыі, пераймяноўваюць вуліцы і школы, нішчацца помнікі і крыжы, прысвечаныя ахвярам сталінскіх рэпрэсій. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Ганны Ганчар на belsat.eu. Клубніцы ў сярэднім 11 рублёў, агуркі ад 5,90. На Камароўцы стартуе сезон і цэны патроху ідуць уніз. Прылаўкі напаўняюцца зелянінай, таматамі і першымі ягадамі. Пакуль пераважае імпарт, аднак беларуская прадукцыя ўжо з'яўляецца. Напрыклад, салодкія і духмяныя клубніцы ад беларускіх фермераў. Праўда, яны і значна даражэйшыя, да 38 рублёў за кіло. Дурніцы пакуль б'юць рэкорды каля 100 рублёў за кілаграм. Прадаўцы кажуць, што неўзабаве з прыходам мясцовага ўраджаю патаннее. Агуркі таннеюць хутчэй за ўсё. Таматы пакуль ад 10 рублёў, папулярныя са смакам як улетку каля 16. Што да садавіны, яблыкі ад 3 рублёў, цытрусавыя ад 4, вінаград да 19. Прадаўцы кажуць, што ў траўні цэны стануць больш даступнымі. Добрыя навіны з Жабінкаўскага раёну. У вёсцы Залуззе ратавальнікі дапамаглі сабачку, лапа якога захрасла ў ланцугу. У МНС звярнулася гаспадыня гадаванца без каментара. На футбольным матчы ў Мельбурне сапраўднымі зоркамі сталі не гульцы, а чарада чаек. Падчас гульні паміж Мельбурн Віктары і Ньюкасл Джетс птушкі масава выляталі на поле і перашкаджалі футбалістам. Адзін з гульцоў нават не змог нармальна прабіць штрафны. Матч скончыўся з лікам 2-2, але ў садсетках больш абмяркоўвалі не галы, а нахабных птушак. Людзі жартавалі, спадзяёмся, яны заплацілі за квіткі і прапаноўвалі вынесці на поле вядро бульбы-фры, каб адвабіць чаек. Сябры, на вялікія выходныя чакаецца халаднаватае надвор'е з значнымі замаразкамі да -4. У нядзелю месцамі кароткачасовыя дажджы, паўночны вецер. Тэмпература ў дзень ад +8 на паўночным усходзе да +17 на паўднёвым захадзе. У панядзелак пераважна суха, як і ў аўторак ноччу зноў замаразкі. Беражыце сябе, не замярзайце, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал, чытайце сайт Белсату. Да пабачэння.